Ваша Экселленция, шановные бойцові домінікані, дорогие сябры, браты і сёстры, вялікі дзякуй за магчымасць пабыць тут. Вялікі дзякуй за запрашэнне взяць удзел у гэтым арганізацыйным кангрэсе. І вялікі дзякуй айцам дамініканцам, з якімі я заўсёды з даўніх часоў меў знаёмства і таксама у гістарычным плане, бо хачу распавесці пра такую падзею, якая супадае па часе з дзейнасцю Тамаша Аквінскага. На наших землях у той час, якраз падчас таго, як Тамаш Аквінскі навучаўся і вандраваў па Еўропе, на наших землях быў прысутны таксама прадстаўнік дамініканскага ордэна Від, які быў прызначаны папам Інацэнтам IV, першым афіцыйна прызначаным біскупам Літвы і Беларусі. Ягоная рэзідэнцыя знаходзілася ў Любчы, недалёка ад Наваградка. У 1563 годзе ён мусіў пакінуць свой пост, аддаўшы яго, перадаўшы кіраванне біскупу хрысціянам. Это ўсё адбылося ў часы кіравання першага нашага караля, які быў каранаваны ў Наваградку ў 1253 годзе. І з гэтага часу фактычна пачалося захапленне маёй гісторыі нашай краіны, гісторыі таксама дамініканцаў на нашай землі. Таксама такі штуршок скажем так, для вывучэння гісторыі дамініканцаў, гісторыі хрысціянства ў Беларусі таксама, можна сказаць, я атрымаў, калі у канцы 90-х гадоў мінулага стагоддзя пазнаёміўся з перакладам на расійскую мову твора Стэфана Свяжаўскага «Святы Тамаш, прачытаны нанова», «Святы Томаш, нанова адчытаны». Адразу я пазнаёміўся з гэтай кніжкай на перакладзе на расійскую мову. Яна зрабіла на мяне вельмі такое вялікае ўражанне. Яна як бы перавярнула ўсю сістэму каштоўнасцяў, сказаць, погляд на свет і на чалавека і наблізіла мяне да веры і да Пана Бога. Пазней так давялося, пашчасціла пабываць у кляштары дамініканцаў у Варшаве, і у гэтым кляштары мне запрэзентавалі ўжо арыгінал гэтага твора. Это выданне 1995 года, выданне Удродзе, выдавецтва Удродзе. І яна так ляжала ў мяне, гэта кніжка, але як бы я на яе забыўся, напылілася там недзе на паліцы, але праз нейкі час, праглядаючы свае кніжкі, я зноў звярнуўся да гэтага і так ужо грунтоўна падышоў да яе, перачытаў, і з'явілася жаданне перакласці яе на беларускую мову, каб мне падзяліцца з тымі пачуццямі, тымі ўражаннямі ад гэтай кніжкі таксама не ездзіў. І, скажем, сябрамі, са знаёмымі, з усімі тымі, каго, скажем, цікавіць творчасць выбітнай асобы. Не побоюся сказаць, што это, відаць, самый знакомитый, может быть, наибольший философ 13 стагоддзя,
залатого сярэднявечча, як я лічу в гэты час. Таго стагоддзя, калі, мне здаецца, філасофія як бы скончылася, бо пасля, мне здаецца, Арыстотеля, Платона і Тамаша, філасофія як такая скончылася, як філасофія праўды. У тым сэнсе, што філасофія павінна быць пошукамі праўды, а сённяшняя філасофія у большасці выпадкаў это ўсё ж такі спроба больш можа быць такога суб'ектыўнага падыходу, больш спроба паказаць сябе як філосафа, а не, скажем, паглыбіцца ў судзіральнасць свету. Вось, і на нейкім этапе давялося паўдзельнічаць таксама у перакладзе аднаго з твораў, это сума контра гентилес. Выходзіў тады такі у 90-х годах, таксама ў канцы 90-х годах выйшаў такі першы зборнік, можна сказаць, зборнік хрысціянскай філасофіі таго часу, новай хрысціянскай філасофіі, і там быў змешчаны ўрывак сумы контра гентилес. Ось, і некалькі артыкулаў сучасных хрысціянскіх філосафаў. Зборнік я взял с собой, там недзе мне, я сама могу потом показать, кому это цікаво. І, сёння я бачу свою задачу, это представить читачам гэтую книжку, якая вышла ў перакладзе, я хочу зноў жа. Вось эта книга, я думаю, вы все маете ее, так? Представить эту книжку и представить ее автора. Автором этой книжки, які, фактично наблизил до нас философию Тамаша, наблизил нас праз гэта таксама и до веры, и до разумения Бога, сусвету и людей. Стефан Свяжаўскі – гэта таксама вялікі філосаф нашага часу. Належыць да той тройцы, да якой належалі Жильсон, Маритен і Стефан Свяжаўскі. Это плынь экзістэнцыйнага томізму, это плынь філасофіі існавання. Философии основания, якое является подставой, скажем, усёй философии Тамаша. И Стефан Свяжаўскі и вот эта тройца Стефан Свяжаўскі, Маритен и Жильсон, яны как бы по-новому представили философию Тамаша, наблизили ее до нашего часа, показали, наколькі актуальны Тамаша, его философия для нашего часу. Стефан Свяжаўскі нарадзіўся в 1907 годзе і в 2004 годзе памёр, не дажыўшы трох гадоў до свайго стагоддзя. Ён нарадзіўся на мяжы Польшы з Украіною у вёсцы з украінскай назваю Голуб. І вучыўся у Львовскім універсітэце, які на той час насіў імя Яна Казіміра. Зараз ён называецца Дзяржаўны універсітэт імя Івана Франка. Дарэчы, мы з ім вучыліся фактычна в адным і тым жа універсітэце, толькі у розны час, у розны перыяд. Стефан Свяжаўскі з'яўляўся асабістым сябрам Яна Паўла II і быў адным са свецкіх удзельнікаў Другого Ватыканскага сабора. Ён з'яўляўся кансультантам па філасофскіх пытаннях, якія разглядаліся на гэтым саборы. І яго пяру належаць такія грунтоўныя творы, больш за 250 твораў, артыкулаў, кніг выйшла з-пад ягонага пяра.
И самое главное – это история европейской философии в 5 томах и так само короткий такой компендиум история классичной европейской философии, однотомник, где он так само разглядає и творчесть Томаша Аквинского. И продемонстрировать, как Стефан Свяжаўскі подає творчість, як він інтерпретує эту творчість, я дозволю собі зачитати некоторі уривки з цього твору, які мені показалися такі найбільш близькі. Сегодня говорили, что скажем, доминиканская духовность и духовность святого Томаша, она грунтуется на синтезе веры и разума. И вот этот синтез веры и разума, он приводит до мудрости. И вот перший такий уривок, він якраз дотичиться з цього питання про мудрість. І тут я зачитаю, може бути, трошки це буде задовго, но я, коли, скажем, я буду зловживати часом, то ви, коли ласка, мене перепиняйте. Значить, це уривок з цієї першої частини, першого розділу. Навіщо філософія? И даю слово самому автору, самому Стефану Свяжаўскому. Навошта мы повинны заниматься философией? Навошта святый Томаш? Насамрэч пытанне гучыць так. Дзеля чаго таким загнаным, поўным клопатам і цяжкасцям жыцця ў супольнасці дадаецца яшчэ такі занятак, як гэтыя выклады. Ён выкладаў у супольнасці сясцёр францішканак слугаў крыжа, якая была закладзеная у Лясках пад Варшаваю. І галоўная іх дзейнасць полягала на тым, што яны апекаваліся сляпымі, значыць, грамадствам сляпых, моладзі, звычайна дзяцей. І вось Стефан Свяжаўскі выкладаў для іх философию Томаша. И вот он пытается, навошта нам гэты занятак яшчэ? Перавызну яго словы самому аўтару. Гаворка ідзе аб тым, што ўласна вучэнне святого Томаша успрынятае кантэмпляцыйна, гэта значыць зразуметае не фармальна, але сутнасна, з'яўляецца адной з 3 асноваў духоўнасці супольнасці Ляска і яго асяроддзя. Францішканская любовь, бенедиктинская литургия и вучение Дубка святого Томаша – это тыя 3 рэчы, якія павінны паяднацца ў страве Ляска. Гэта я заўсёды чуў з вуснаў ксяндза Карніловіча. Паразважальна над паходжаннем самой назвы, над першасловам. Назва гэта грэцкая і складаецца з 2 слоў. Філеум – гэта значыць «люблю, сябрую» і Софія. Это значит мудрость. Таким чином мы одразу потрапляем в самую сутность проблематики. Философия – ничто іншее, и не повинно быть ничем іншим, як наладженным сяброўства з мудростью. И это вельмі цяжкая справа, якая вымагае практыкавання и праца праз усё жыццё. Вартасць мудрости, что, як побачым, пашыраецца на все сферы, на сферу природную и надприродную, и у надприродной сферы досягая своего завершения. Вартость этой мудрости настолько велика, что автор книги «Мудрости» не вагаўся написать про яе такими словами. И тут он подает цитату со Святого Письма. Вот это гучыць поэтично. «Тому я молился, и дадзенае было мне разумение. Гукал, и пришел до меня дух мудрости. Я поставил ее выше за первые троны, и богатство поравнания с ею не за ничто. Не поравнал я с ею камень каштовый, бо все золото перед ею, дробно першинка. И гразью сдается сребра супротиве.
Больш за здароўе і прыгажосць палюбіў я яе. І мець яе было для мяне лепш, чым святло, бо ззянне яе не пагасла. Усялякае дабро прыйшло разам з ёй да мяне, і незлічонае багацце ў руках яе. Радаваўся я ўсяму, бо прыводзіць яго мудрасць. Хоць не ведаў я, што яна маці гэтага. Без падману навучыўся, і не шкадуючы дзялюся, не хаваю яе багацце, бо невычэрпны скарб яна для людзей. Хто яе набыў, здабыў сяброўства Бога і паяднаўся з ім праз дары навучання. Каб толькі Бог даў мне казаць разумна і пра дадзенае думаць годна, бо ён сам праваднік мудрасці і кіруе мудрымі, бо ў руцэ ягонай і мы, і нашыя словы, і ўсё разуменне і абазнанасць у справах. Ён сам даў мне пра тое, што ёсць, веданне без падману, каб знаў я будову свету і моц стыхіяў, пачатак і канец часоў і іх сярэдзіну, чарговасць сонечных абяртанняў і змены пораў года, кругі гадоў і становішча зорак, прыроду жывёлаў і звычкі звяроў, магутнасць духаў і думкі людзей, віды раслінаў і моц каранёў. Усё, што схаванае і яўнае, уведаў я, бо мудрасць стваральніца ўсяго навучыла мяне. Гэта з кнігі мудрасці. Гэты славуты тэкст мае сваё дапаўненне в іншым месцы старога запавету кнізе Ёва. І зноў нам перадае такі гімн да мудрасці, уже з кнігі Ёва. Але мудрасць, дзе знайсці яе і дзе месца разумення, не ведае чалавек дарогі да яе, і не знайсці яе ў зямлі жывых. Бездань кажа, не во мне яна, і мора кажа, яна не са мною. Не даецца яна за шчырае золата, і не ўзважваецца цана яе срэбра. Не важыцца яна золатам афіру, ані каштоўным оніксам, ані сапфірам. Не зраўняецца з ёю ані золата, ані шкло, і не выменяць яе на посуд са шчырага золата. Каралі і крышталь не варта згадваць, а здабыццё мудрасці лепшае за пярліну. Не зраўняецца з ёю тапаз Эфіопіі і не важыцца за яе шчырае золата. Але адкуль прыходзіць мудрасць, і дзе месца разумення? Схавана яна ад вачэй усяго жывога, і ад птушак нябесных утоена яна. Знішчэнне і смерць кажуць, вушамі нашымі чулі мы пра яе чутку. Адзін Бог ведае дарогу яе, і ён адзін знае месца яе, бо ён аглядае да краёў зямлю і бачыць усё, што ёсць пад небам. Калі надаваў вагу ветру і водам устанаўляў меру, калі вызначаў закон дажджу і шлях маланцы грому, тады ён убачыў яе і распавёў, устанавіў і вывучыў, а чалавеку сказаў, вось страх Божы ёсць мудрасцю, а ўхіленне ад зла разуменне. Гэтыя тэксты ёсць класічным прызнаннем, гэта ўжо слова самоасвяжаўства. Гэтыя тэксты ёсць класічным прызнаннем хараства, велічы мудрасці дваякай, прыроднай і надпрыроднай. Трэба маліцца ад мудрасці, бо дзякуючы ёй мы знаходзім праўду, а праўда такая ж важная, як і любоў. Праўда сваёй вартасцю не меншая за любоў, бо гэта вартасці взаемазамяняльныя. Больш за тое, яна ёсць і павінна быць даступнай усім. Каб быць мудрым, не абавязкова быць адукаваным. Адукацыя часам нават перашкаджае мудрасці. Калі-нікалі яна нашмат лепей прывіваецца менавіта ў чалавеку простым, бо пэўная духоўная прастата – умова мудрасці. Вось жа мудрасць нярэдка хутчэй укараняецца ў чалавеку простым, незакамплексаваным, чым у вучоным, які часта носіць у сабе шмат заклінаў і ускладненняў. Важная таксама тэза, што без мудрасці няма святасці, бо яна абавязковая ўмова святасці, кажа святы Тамаш. І гэта важная рэч, бо ўсе павінны ўзрастаць у святасці і вельмі маліцца аб гэтым даре. Зрэшты, гэта адзін з найважнейшых дароў Святога Духа. Чакаючы дару мудрасці, трэба з нашага боку, з усіх нашых сілаў і прыродных магчымасцяў зрабіць усё, каб прыроднай мудрасцю падрыхтаваць глебу для прыняцця гэтага надпрыроднага дару. Калі мудрасць мае быць удзелам усіх людзей, то ўсе павінны займацца філасофіяй, бо філасофія
гэта сяброўства з мудрасцю. Як святы Тамаш казаў, што мудрасць абавязковая мова святасці, так у 15 стагоддзі знайшоўся той, які сказаў, што не ёсць чалавекам той, хто не займаецца філасофіяй. Это сказаў Піко де ля Мірандуля. Такім чынам філасофія абавязковая мова чалавечнасці. Каб быць чалавекам, каб развіваць сваю чалавечнасць, трэба сябраваць з мудрасцю. Аднак немагчыма, каб кожны вучыўся такім цяжкім рэчам, як філасофія. Але такое разуменне справы паказвае на тое, што мы маем неадпаведнае паняцце пра філасофію. Трэба праводзіць прынцыповае разрозненне паміж філасофіяй навуковай і пераднавуковай. Навуковая філасофія разумета як навука. Як усялякая навука мае сваю тэрміналогію. Гэта значыць сваю тэхнічную складаную мову, сваю развітую, цяжкую для засваення гісторыю вельмі абсяжную, якая ахоплівае пару тысячагоддзяў і ўсе расы свету. Бо еўрапейская філасофія – гэта толькі невялікі выцінак таго, што выпрацавана чалавецтвам, як філасофія навуковая. Вось жа філасофія – гэта навука і ў пэўным сэнсе асабліва складаная. Але поруч з гэтай навуковай філасофіяй, якая ёсць навуковай сістэмай комплексаў сцвярджэнняў, доказаў, даследаванняў, вялікіх гістарычных раздзелаў, што паказваюць, як усё гэта выспявала ў бегу стагоддзяў, ёсць другая філасофія пераднавуковая, якая яшчэ не ўпарадкаваная ў сістэму, уклад сцвярджэнняў і гэтак далей, і менавіта гэтай пераднавуковай філасофіяй павінны займацца ўсе. Піко де ля Мірандуля меў рацыю, кажучы, што не ёсць чалавекам той, хто пазбаўлены філасофіі. Пераднавуковая філасофія набліжаецца да таго, што мы называем сялянскай мудрасцю, уменнем разважання, роздуму, спакойнага, глыбокага погляду на тыя ці іншыя справы. Усе мы в нейкай ступені займаемся гэтай пераднавуковай філасофіяй. Пачынаем філасафаваць тады, калі нас ахоплівае здзіўленне перад нечым, што часта вядзе да захаплення. Калі айцец Тадэуш Ляскар глядзіць на расліны, кветкі ці птушак, ён філасафуе, бо здзіўляецца таму, што гэтае стварэнне так выглядае, што яно мае такія звычаі, што мае гэткую вытанчаную будову. І гэта не чыста эстэтычнае разгляданне, не толькі захапленне хараством свету, гэта штосьці большае. І таму ж Платон, адзін з найбольшых філосафаў свету, сказаў, што філасофія бярэ свой пачатак менавіта са здзіўлення. Здзіўленне – крыніца філасафавання, а да гэтага здзіўлення нас могуць павучаць найпрасцейшыя рэчы. Я не ведаю, яшчэ час. Ну і што я яшчэ магу сказаць пра эту кнігу, што я лічу, перш за ўсё, гэту кніжку нам трэба прачытаць, каб уведаць праўду, перш за ўсё, пра саміх сябе. Далей наблізіцца да Бога і, я думаю, і зразумець таксама сусвет, які нас атачае.